Капскага працягваюць крытыкаваць за рашэнне звольніць канцавога. Пры гэтым трэнерскі штаб БАТЭ узмацніў Максім Ромашченко. А яшчэ паглядзім, як там справы ў Крумкачоў, не так даўно самай хайповай каманды ў беларускім футболе. Гэта ютуб-канал Часнок, мяне зваць Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Давайте зараз пробежимся по новинах хоккея. Данила Климович працягне кар'еру ў Філадельфіі з НХЛ. Агент хоккеіста паведаміў, што пагадненне з клубам разлічана на 1 год. Калі памятаеце, у Філадельфіі гуляе яшчэ адзін беларус, гэта брамнік Алексей Коласаў. Як мы бачым, у клубах НХЛ множыцца беларускае прадстаўніцтва, амаль ужо дыаспары ствараюцца. Климович, дарэчы, мінулы сезон правёў у АХЛ. За Аббатсфард ён правёў 63 матчы, у якіх закінуў 18 шайб і аддаў 16 асістаў. Заробак 23-гадовага Климовича у Філадельфіі складзе $850 000. Гэта калі ён будзе ў асноўным складзе і 200 000, калі адбудзецца перавод у АХЛ. А што яшчэ беларусы ў НХЛ? Абаронца Владзіслаў Калячонак стаў гульцом Нью-Джерсі. Мінулы сезон для ўраджэнца Мінска выйшаў даволі блеклым. За Даллас і Бостон агулам хлопец правёў 13 матчаў. 1+2 па набраным балам выглядаюць даволі сціплымі. Левасе гэтыя гульцы і раней былі ў Амерыцы, то бок проста аформілі пэўныя там пераходы. А вось 20-гадовы беларускі хакеіст Вадзім Мароз падпісаў 2-гадовы кантракт пачаткоўца з Ютай. Для гэтага хлопца толькі пачынаецца шлях у сістэме паўночнаамерыканскага хакея. Увогуле Вадзім сын беларускага хакеіста Андрэя Мароза, які выступаў за нацыянальную зборную Беларусі і гуляў у розных клубах экстралігі. Дарэчы, Вадзім пачынаў свой прафесійны шлях менавіта там. У сезоне 21-22 ён дэбютуе за Наваполацкі Хімік. Нападаючы правёў за клуб 35 матчаў, аформіў 4 галы і 3 асісты і быў запрошаны ў мінскае Дынамо ўжо летам 22-го года. І вось ужо восенню таго ж года ён быў прызнаны лепшым дэбютантам КХЛ. На драфце НХЛ 23-го года быў абраны пад 88-м нумарам, аднак у Амерыку адразу не паехаў. Вырашыў крыху паднабрацца досведу ў КХЛ. З цікавых дасягненняў хлопца значыцца і вось яшчэ адно. Ён стаў самым маладым беларускім хакеістам, які аформіў хет-трык у матчы КХЛ. Пастраждаў у той дзень Барыс. А зараз хлопец у НХЛ ужо едзе. Кайф. І яшчэ адна цікавостка, пра якую я насамрэч не так даўно даведаўся. Бо Вадзім Мароз не так даўно прыязджаў у Варшаву, дзе выступаў на аматарскім хакейным турніры. Уявіце сабе. Але што яшчэ цікавей, у адной камандзе з ім былі, напрыклад, браты Касціцыны, Брыкун, Стефанович, Маліноўскі, Корабаў, Пінчук, Сацішвілі. Карацей, вельмі сур'ёзная банда. Я афігеў, што яны такім складам даехалі да Варшавы. А стрым гульні не набраў і 300 гледачоў. І гэта пры тым, што адным з супернікаў такой бандзёкі стаў легендарны беларускі стендап-комік і хакеіст Макс Канавал. Карацей, на гэтым варшаўскім аматарскім турніры Мароз набраўся досведу і адразу, як мы бачым, паехаў у НХЛ. Ну і пішыце ў каментарах, калі здзіўлены, што такі склад быў у польскай сталіцы. Проста у мяне, напрыклад, ёсць пэўны когнітыўны дысананс, калі гульцы, якія выступаюць за хакейную каманду Лукашэнкі, вырашаюць паехаць на аматарскі турнір у Варшаву. Мы уже нібыта разабраліся за МЛ Віцебск. Пакуль іх не надта зразумелыя рэчы адбываюцца, каманда крызісная, але пакуль навінаў там асаблівых няма. Пры гэтым цікавосткі адбываюцца вакол БАТЭ. Шмат хто кажа пра памылкі Андрэя Капскага. Пра іх і раней казалі шмат, але зараз падаецца яшчэ больш. Бо пасля апошняй такой памылкі, то бок пасля звальнення Арцёма Канцавога, ўжо тут пад пытаннем існавання БАТЭ ў вышэйшай лізе. На гэты конт вельмі моцна выказаўся былы гулец БАТЭ Філіп Рудзік. Я там разумею, што Андрэю ў вушы ссыць спартыўны дырэктар БАТЭ Дзяніс Сарсанія. Я не ведаю шчыра, як называць усе гэтыя падпісанні ў трэнерскі штаб. Канцавы атрымліваў у БАТЭ такія смешныя грошы, што аб'ектыўна толькі ён бы за іх і працаваў, таму што Арцём шчыра любіць клуб. Чалавек амаль працаваў на адным энтузіязме. Я тут пагаджуся. Падавалася, што з таго складу, які ёсць у БАТЭ, Канцавы выціскаў адсоткаў, напэўна, 130. Так, месца ў лізе было даволі нізкае, але была надзея, што пералом і выратаванне ў выніку ўсё ж такі адбудзецца. Але, як мы бачым, не. Клянуся, мне хацелася глядзець на працу Арцёма. Я быў вельмі рады, калі ён выйграў кубак. Так, у чэмпіянаце не ладзіцца, але хто там цяпер гуляе? БАТЭ падпісвае ў міжсезонне чалавека Засіповіч. Вы можете сабе такое уявіць? І якіх вы хочаце вынікаў? У камандзе з вопытных засталіся толькі Рахманаў і Чэрнік. Калі б не яны, то вынік быў бы яшчэ больш сумны. Усю сваю кар'еру ў якасці кіраўніка БАТЭ Капскі малодшы знаходзіцца пад велізарным ціскам.
першую чаргу простое, што ўсе ведаюць, якім кіраўніком быў яго бацька. Але зараз, падаецца, ўжо амаль усе адкрыта крытыкуюць менавіта Капскага малодшага і вінавацяць яго амаль ва ўсіх праблемах. Хаця не толькі яго. Вось цытата Макса Валацько. Канешне, мне непрыемна назіраць за тым, што адбываецца з камандай. Па вялікім рахунку, не так шмат часу прайшло з таго часу, як Батэ выступаў у Еўракубках, браў чэмпіёнствы. Вельмі хутка адбылося падзенне. Як мяркуецца, ёсць пытанне да кіравання клубам. Я маю на ўвазе не аднаго Андрэя Капскага, а ў сукупнасці. Карацей, гісторыя выглядае даволі сумна. Але Андрэй Капскі вырашыў узмацніць трэнерскі штаб клуба і запрасіў туды не абы каго. Ратаваць Батэ прыехаў 49-гадовы Максім Рамашчанка. В першую чаргу, конечно, все памятаюць яго як футбаліста. Галы Рамашчанкі ў браму зборнай Італіі — гэта ўжо даўно калекцыя найлепшых успамінаў беларускага футбола. Агулам за зборную Рамашчанка правёў 64 матчы, у якіх забіў 20 галоў. Гэта за адрывам лепшы бамбардзір у гісторыі зборнай. Скончыў кар'еру Рамашчанка ў 2008 годзе ва ўзросце 37 гадоў. Асеў там сабе спакойна ў Расіі, праходзіў навучанне на трэнерскую ліцэнзію УЕФА і пачаў працаваць адразу з дзецьмі, пасля з моладдзю. На прафесійным узроўні папрацаваў у расійскім Д3. У 24 годзе ён узначаліў Металург, але ненадоўга. Металург зваліўся ў Д4 і вельмі хутка Рамашчанка клуб пакінуў. І вось пасля звальнення расказаў, што он будзе разглядаць прапановы з Беларусі. Гэта было яшчэ ў 24 годзе. Ну і як мы бачым, тады прапаноў не было. Яшчэ варта адзначыць, што Рамашчанка — гэта вялікі прыхільнік Пуціна. Ён падтрымлівае Расію у яе вайне супраць Украіны. Трыбуна крыху раней рабіла такі даволі цікавы эксперымент. Выданне патэлефанавала Максіму Рамашчанку і прапанавала яму згуляць у футбол у Марыуполі, у горадзе, які акупаваны Расіяй і дзе не так даўно людзі гінулі натуральна тысячамі. Там была проста легендарная размова Рамашчанкі з корэспандэнтам. Зараз урывак адтуль. Вы уроженец Украины. Из-за этого проблем не будет, чтобы у гульни у Мариуполя? Нет, конечно. Я сейчас в Москве живу, и я полностью на стороне России. Какой бы гонорар хотели? Сейчас у нас выходит 700-800 долларов на человека. Мне не принципиально, но если бы до ровного числа довели, то было бы идеально. Имейте в виду 1000 долларов. Да, было бы уже неплохо и солидно, хотя и ничего заоблачного. Цікава, ці спрацаваў на Андрэі Капскім такі фінт, калі яны там размаўлялі наконт умоў кантракта. Карацей, вось такі чалавек прыехаў з Белакаменнай ратаваць Батэ. Як думаеце, у яго атрымаецца? Так, яшчэ вось такія навіны. 1 жніўня ў Варшаве адбудзецца Кубак Мелказёрава. Гэта будзе турнір і салідарнасці, і памяці. Там з камплектаваннем каманд праблемаў няма, ўжо шмат каманд зарэгістравалася, і тым не менш я запрашаю на гэты турнір. Ці то ў якасці гульца, ці то ў якасці гледача. У апісанні будзе форма, калі вы яшчэ хочаце зарэгістраваць сваю каманду. Больш за паўгады прайшло з часу, як мы назаўсёды развіталіся з Мікітам. Думаю, гэта будзе добрай нагодай і пагуляць у футбол, і ўзгадаць Мікітоса, які для футбольнай движухі рабіў вельмі шмат. Таму запрашаю вас на турнір. Ну і калі мы ўжо пайшлі ў тэму памяці, давайте ўзгадаем Крумкачоў, як зараз жыве каманда, якая ў свае часы была ультранароднай. Конечно, я вельмі люблю ўзгадваць тыя часы, калі мы з Сашам Агуліным рабілі рэаліці-шоу з крумкамі. Топавыя былі часы, так. А як зараз адчувае сябе клуб? Ну, па-першае, ён жывы і існуе. Гэта ўжо вельмі крута. Гуляе каманда ў беларускім Д3, двойчы брала срэбра, але адмаўлялася падымацца вышэй. У медыяполі клуб ужо не так, конечно, шуміць як раней, хаця ўсё яшчэ робіць вельмі шмат і пэўную аўдыторыю захоўвае. На хатніх матчах арганізоўваюцца матч-дэі, якія не заўсёды ёсць нават у вышэйшай лізе. Там яны з фудкортам, гульнявой зонай для дзяцей, конкурсамі і мерчам. Кошт квіткоў на матч 6 рублёў. Агульная колькасць гледачоў недзе паміж 2 і 3 сотнямі. Хатні стадыён Крумкачоў зараз на вуліцы Сярова ў Мінску. Сярод гульцоў няма нейкіх такіх, каго вы, можа, ведаеце, але ёсць такія віпы ў трэнерскім штабе. Галоўны трэнер Крумкачоў Владзімір Бушман, рэкардсмен па сухіх гульнях у вышэйшай лізе Беларусі. Карацей, нейкая такая карціна. Раней гэта была ультрапапсовая каманда, а зараз, бачыце, ультранішавая. Таму можна панастальгіраваць і пераглядзець ужо у пэўным сэнсе рэтра эпізоды, а Саша выйдзе. А можете сустрэцца з намі ўжывую. У нядзелю вось з Сашам Агуліным будзем у стендап Локал, гэта Варшава, глядзець гульню Нарвегіі і Бразіліі. І вас таксама туды запрашаем. Ужо вон плэй-офф з пасылкай на квіточкі у апісанні да гэтага відоса. Чакаем усіх. Ну а на гэтым у мяне ўсё. Дзякую вялікае вам за ўвагу. Пішыце каментары, подписывайтеся на канал і ставце падабайкі. Гэта нам вельмі дапамагае. І разам будзем чакаць добрых навін. Пакуль.